Поверь мне, усё будет так, як захочеш. Сябры, з вами зноў Роман Орлоў, гэта наш чарговы відэаурок, я вельмі рады вас бачыць, і сёння мы працуем з такой вельмі цікавай песенькай, гэта песня Eye of a Tiger з вядомых фільмаў пра рокі, дзе здымаецца кумір маёй маладосці Сильвестр Сталлоне. І мы падрыхтавалі не толькі гітарную адаптацыю, але і зрабілі літаратурны пераклад на беларускую мову, як мы любім з вами. Цяпер гэтая песня называецца «Кіпцюры». «Кіпцюры тыгра». Паверь, што гэта жыццё, а не сны. Адчую пэўненасць крокаў, і мы працягваем пошук вясны, як аднойчы зрабіў гэта Рокі. Ты шмат разоў губляў свой імпэт, як сонца за аблокамі, але ў душы жыў скальд і паэт, як аднойчы у сэрцы Рокі. І кіпцюры маюць зноў вастрыню, а вочы бачаць уночы. І мы працягваем нашу гульню, і паверь, што ўсё будзе так, як захочаш. Что в этой песне нам спотребится для працы? Кроме ведания гармонии, нам спотребится обозначить риф. Мы уже неодноразово с вами звертали увагу, что заходняя, англосаксонская, так сказать, традиция рок-музыки, базовая, и она утрымлівае не только гармонию, але риф. Будем играть октава квинта, але таксама выкарыстаем патэнцыял адкрытых струн, праз усе 6 струн, будем рухаць гэтую структуру на ре і крыху ніжэй на до. Выглядае гэта так. Сябры, калі вам захочется со мной звязаться и адкарэктаваць тэхніку у выкананні менавіта рифавай часткі, калі ласка, здыміце відос. В описании под этим видео есть спасылка на мой асабісты Facebook. Я буду чакаць ваши паведамленні и абавязкова адкарэктую тэхніку. А можа быць, уже прыйшоў час сустрэцца нам офлайн. Я быў бы вельмі рады. І другая методика выканання гэтага рифа, яна больш простая, можа быць, яна менш такая яскравая. Можна сыграць, літаральна пераставляючы 1-2 пальчики, вось тут вакол акорда ми мінор. Выглядаць гэта будзе так. Глядите, тут просто мы пальчик то прибираем, то вертаем его на место.
але играем по 4 толстых струнах. Верхние не чіпаємо. Потім ставимо до мажор, ре мажор і знову вертаємося ось сюди. І так правильно. І гэта будзе, я думаю, уражваць тых, хто будзе глядзець і сачыць за вашымі поспехамі у гітарыстыцы, і я буду рады працягваць быць вашым пасобнікам і партнёрам у вашым росце гітарным. Гэтая песня, я думаю, падыходзіць вельмі. Значыць, риф я вам паказаў. Цяпер глядзім куплет. Для того, каб сыграць куплет, нам толькі тут патрэбна 3 акорды. Гэта ми мінор у базавай камплектацыі, до мажор у базавай камплектацыі і ре мажор у базавай камплектацыі. Ми мінор у вельмі простай аплікатуры, до мажор і ре мажор. Все, больш там ніякіх акордаў няма, гэта вся структура праходзіць. Значит, куплет мы разобрали, припев. До мажор, соль мажор, ре мажор. И так 3 разы. До мажор, соль мажор, ре мажор. 3 раз до мажор, соль мажор, ре мажор. И потом ля мінор, до мажор. І тут пауза. Альбо, як кажуць у заходнім свеце, стоп-тайм. Стоп-тайм. Вось калі рэжысёр рэпетуе мюзікл, і трэба яму, каб все 100 артыстаў адначасова перасталі іграць, і ён гучна крычыць на пляцоўцы. Стоп-тайм! І все спыняюцца. Павер мне, усё будзе так, як захочаш.